Кого любишь? Люблю Беларусь. То взаємно. Заходьте. Вітаю, браце. Кася, нарешті. Я вже почав хвилюватися за тебе. Прыйшлося вельмі асцярожна ехаць. Сяляне кажуць, што ў аколіцах бачылі чужых людзей. Гэта могуць быць альбо даносчыкі, альбо царскія жандары. Слухай, давай у наступны раз няхай хтосьці іншы едзе. Штосьці мне за цябе страшна. Страшна, не страшна, а толькі я магу насіць вам лісты. Я ж жанчына. Мяне абшукваць не будуць, пад крыналін не будуць зазіраць. Хаця, ведаеш, я недавно штраф атрымала за неподобающий внешний вид и неуместный траур. До речі, брат, я прошу тебя отвернуться. Зараз у меня знову буде неподобающий внешний вид. Конечно. О, все, можешь поворачиваться. Гляди, тут два листы. Одно от самого Калиновского. А другое от невесты твоей Ядвиги. Дякую, сестра. Слухай, до речі, як яна? Пакуль ты живы и здоровый, она так само счастливая. До речі, брат, у меня будет до тебя просьба. Так, слухаю. Я хочу так само написать лист свайму мужу. Мы вельмі давно не бачыліся. Ці зможаш ты перадаць яго, калі вы раптам сустрэнецеся? Ну, конечно, калі Бог звядзе нас, і калі куля і шабля ад мяне, то перадам. Толькі ты не зацягвай з напісаннем, бо мы выступаем паслязаўтра. Я разумею, так, я сёння ўначы напишу. Дзякуй, брат. Бывай, сестра. Давай. Да хуткай сустрэчы. Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі, якім чынам гэта было зроблена? Як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю? У эфіры праграма «Нітка зорка». Мяне завуць Кацярына Ваданосава. Я умею шыць, вышываць, ткаць, а яшчэ і гісторык, і з радасцю падзялюся з вамі сваімі ведамі. І сёння мы паговорым пра вельмі выкшталцоўную і далікатную тэму, пра шляхецкую ніжнюю бялізну 19 стагоддзя. Мы ўсе памятаем сцэны з гістарычных фільмаў і серыялаў, калі грацыёзныя прыгажуні танчаць на балях, страляюць з пісталета, скачуць на конях, бягуць насустрач свайму каханаму. Але мала хто з нас задумваецца, колькі важылі іх сукенкі і ці ўвогуле магчыма было бегаць, скакаць і страляць, носячы пад верхняй сукенкай усе гэтыя ніжнія шматлікія слаі. Давайце разбірацца і аддзяляць праўду ад прыдумкі. Паводле рэвізіі 1816 года кожны 10-ы жыхар Мінскай губерніі быў шляхцічам, а ў 1858 годзе ажно больш за 20% насельніцтва 5 беларускіх губерняў былі патомнымі дваранамі. Гэта вельмі вялікая лічба, значна большая, чым у глыбіннай расійскай імперыі. Пры шляхецкіх маёнтках арганізоўваліся майстэрні. Туды запрашалі ткачоў, вышывальшчыц, шаўцоў. Але што тычыцца ніжняй бялізны, яе часта шылі самі гаспадыні для сябе, свайго мужа і сваіх дзяцей. І гэта не лічылася чымсьці ганебным. Не, гэта быў, наадварот, прывілей. Захаваўся такі трохі сумны, але сапраўдны, праўдзівы гістарычны анекдот пра спрэчку паміж Кацярынай Арагонскай і Ганнай Балейн, прэтэндэнткамі на англійскі трон. Яны выкарыстоўвалі ніжнюю бялізну як зброю ў змаганні за сэрца Генрыха VIII. Яны спрачаліся аб тым, хто ж будзе шыць ніжнія кашулі каралю. Зразумела, што тая, хто шые кашулі, тая і з'яўляецца сапраўднай жонкай. Я думаю, што калі б усе гэтыя магнаты, каралі, шляхта зараз прыйшлі да нас і паглядзелі, як мы купляем ніжнюю бялізну ў крамах, дзе яна выстаўленая ў вітрынах на ўсеагульны агляд, яны б, напэўна, падумалі, што свет звар'яцеў і хутка яму прыйдзе канец.
Гісторыя развіцця ніжняй і сподняй бялізны на Беларусі доўгая і пакручастая. Мы ўжо калісьці распавядалі, што цэлыя стагоддзі, нават тысячагоддзі нашыя продкі не насілі нічога, акрамя ніжняй сподняй кашулі. Прычым насілі яе і жанчыны, і мужчыны. Калі якія-небудзь багатыя магнаты маглі дазволіць сабе мяняць кашулю некалькі разоў на дзень, то людзі бяднейшыя ад часу да часу. Жанчыны нават ішлі на хітрыкі. Яны прышывалі пад пахамі свайго адзення спецыяльныя падушачкі, якія лавілі пот. А іх кавалеры думалі, што іх дамы пахнуць фіалкамі і ружамі. А як жа майткі? Слухайце, з майткамі ўсё кепска. Доўгія стагоддзі жанчыны нават не ведалі, што можна насіць ніжняе паясное адзенне. У асноўнай масе сваёй яны даведаліся пра яго толькі ў 19 стагоддзі. Як так сталася? Давайце разбірацца. А заадно мы зробім самы скандальны і самы модны аксесуар 19 стагоддзя – панталоны. Як гэта? Тысячы гадоў не ведаць майткоў. Нам сёння падаецца, што гэта вельмі нязручна, але калі б мы прапанавалі якой-небудзь сярэднявечнай кабеце апрануць на сябе майткі, яна б вельмі здзівілася і больш за тое абразілася. Бо яшчэ ў 14-15 стагоддзях, каб паказаць недастойную, дурную ці хамаватую кабету, яе маглі намаляваць у майтках брэ. Гэта быў настолькі мужчынскі элемент адзення, што выява жанчыны ў ім успрымалася як нонсенс, анекдот, насмешка. Усё змяняюць венецыянскія куртызанкі ў 16 стагоддзі. Яны першыя сталі насіць ніжнія нацельныя штаны і, трэба сказаць, моцна крытыкаваліся за гэта царквой. Тады панталоны сталі сімвалам вольных паводзінаў, абсалютнай амаральнасці, распушчанасці і нават чагосьці нізкага і вартага смеху. Нездарма сама назва панталоны паходзіць ад французскага слова «панталон» – паяц, блазан па імені персанажа камедыі даль-арте Панталоны, які насіў шырокія штаны. Панталоны з 17 стагоддзя падзявалі прафесійныя танцоркі. Людовік XV загадаў акторкам і танцоркам насіць ніжнюю бялізну. У пачатку 19 стагоддзя выхаванак англійскіх пансіёнаў абавязалі займацца гімнастыкай у спецыяльных майтках даўжынёй да сярэдзіны ікры. А затым панталоны распаўсюдзіліся з модай на крыналіны, якія, задзіраючыся, дэманстравалі тое, што не было прызначана для старонніх вачэй. У віктарыянскую эпоху панталоны пад крыналінамі ўяўлялі сабой два нешытыя паміж сабой палотны, якія прышывалі да пояса і сцягвалі ўнізе фальбонай альбо тасьмой. Такія панталоны затулялі ногі і пакідалі пахвіну і ягадзіцы адчыненымі для выгоды адпраўлення натуральных патрэбаў. Панталоны распаўсюдзіліся таксама дзякуючы новым модным танцам другой паловы 19 стагоддзя – канкану і шаю, падчас якіх задзіраліся спадніцы і высока паднімаліся ногі. Жаночыя белыя панталоны з разрэзам і карункамі на ўзроўні калена эратызаваліся, з'яўляліся на афішах, гумарыстычных малюнках, у рэкламе. Сама каралева Вікторыя, узор тагачаснай маралі ды сціпласці, дарыла свае панталоны блізкім сябрам. Гэткі сентыментальны і вельмі асабісты жэст. Цяпер яе бялізну, якая шмат гадоў захоўвалася ў куфрах спадчыннікаў такіх адданых сяброў, прадаюць на аўкцыёнах за вельмі кругленькія сумы, а ідэнтыфікуюць яе дзякуючы вышытай манаграме, якая прысутнічае на ўсёй каралеўскай бялізне, кашулях, гарсетах і нават панталонах. У 1850 годзе леді Честэрфілд так пісала аб панталонах. З-пад спадніцы выглядвалі ружкі таго зручнага адзення, якое мы запазычылі ў процілеглага полу і носім, але аб якім не гаворым. Вось так. Носім, але не гаворым, таму што як жа прызнацца, што ў цябе там пад спадніцай?
Часам мне вельмі не хапае Беларусь, яе вулачак, кветнікаў, садоў, але ёсць месца, дзе я напоўніцу магу спатоліць сваю ностальгію. Гэта мястэчка Ціхановец у Польшчы. Тут размяшчаецца музей сельскай гаспадаркі. Безліч прыгажосці, цікавостак. І ёсць нават адметная хата, пабудаваная яшчэ напярэдадні паўстання Кастуся Каліноўскага. У 1859 годзе пры двары каралевы Вікторыі адбылася вясёлая гісторыя. Герцагіня Манчэстэрская учапілася абручом сваёй клеткі і, зразумела, паляцела кулём. Астатнія дамы не ведалі, плакаць ім або смяяцца, бо частка яе ніжняй бялізны, якая складалася з пунсовых ваўняных панталон, была выстаўлена на ўсеагульны агляд. Жанчыны тых часоў нездарма называлі крыналін клеткай. Гэта не самае зручнае прыстасаванне. Аднак, калі параўноўваць з вялікай колькасцю спадніц конскага воласу, якія насілі да вынаходніцтва крыналіна Чарльзам Фрэдэрыкам Уортам у сярэдзіне 19 стагоддзя, то гэты каркас уяўляецца не такім ужо і садысцкім прыстасаваннем, асабліва ў параўнанні з гарсетам. І гарсет, і крыналін, і ніжняя доўгая спадніца, і шамізетка, элементы ніжняй бялізны, якія зараз нам здаюцца трошкі дзіўнымі, непрыемнымі, нават шкоднымі для здароўя. Так гэта ці не, мы пастараемся разабрацца ў наступных выпусках. Але ў абарону жаночай бялізны сярэдзіны 19 стагоддзя я магу сказаць наступнае. Па-першае, яна дазваляла ўдзельніцам паўстання Каліноўскага незаўважна правозіць карэспандэнцыю, лекі для паўстанцаў і нават зброю. Існуе нават легенда пра тое, што знакамітая пісьменніца Эліза Ажэшка схавала пад сваім крыналінам Рамуальда Траўгута ад царскіх жандараў. А па-другое, дазваляла любой жанчыне адчуць сябе прыгожай і прывабнай. І дзеля гэтага нават я часам гатовая цярпець нязручнасці, трымаць спіну прама і дыхаць дробна-дробна, роўна настолькі, наколькі дазваляюць гарсетныя рэбры. За апошнія 1,5 гадоў жаночая кашуля пераўтварылася ў станік, а панталоны ў майткі. Але, напэўна, і зараз знаходзяцца дзяўчаты, якія ўздыхаюць аб прыгожай эпосе і хочуць насіць тое, што наблізіць іх фігуру да ідэалу. Я дакладна не адна з іх, таму што я па сабе ведаю, што такое насіць крыналін і гарсет.